Уважаныя браты і сёстры, мы з вами чуем чарговую вялікую гісторыю воскрешення Лазара, знакамітая гісторыя. Касцёльнае чытанне, касцёльная літургія слова складзена так, што нядзельныя чытанні, нядзельныя Евангеліі раздзелены на 3 года, і праз 3 года яны паўтараюцца. І вось мы зараз трываем у першым годзе, які называецца год А. І у вялікім посце чытанні гэтага году Евангелія, у нядзелі, яны былі звязаны з падрыхтоўкай, навукай людзей, дарослых людзей, падрыхтоўкай да хросту. І таму усе гэтыя гісторыі яны мелі такое заданне паказаць, навучыць чалавека чамусьці вельмі важнаму ў хрысціянстве. Што сённяшняе Евангелие хоча нам паказаць? Што Бог хоча нам пра сённяшняе Евангелие паказаць? Па-першае, тут некалькі момантаў, над якімі я хацеў бы спыніцца. Па-першае, мы з вами у Евангелии чуем на самым пачатку даволі странныя, дзіўныя, а можа нават пужаючыя словы. Христос, калі даведваецца пра хваробу свайго сябра, кажа: гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай. Як хвароба можа быць прынесці Божую славу? І ведаеце, гэта адно з адкрыццяў хрысціянства, веры ў Хрыста, што ты дасвядчаеш таго, што нават твая хвароба можа праславіць Бога. Больш таго, гісторыя Лазара паказвае, моя смерць можа праславіць Бога. Нам гэта цяжка чуць. Мы прывыклі, што смерць і хвароба – гэта тое, чаго трэба пазбягаць. Гэта тое, аб чым просім Бога, захавай нас ад гэтага. Ад хваробы, вылечы, ад смерці, каб не памерці. І вось гэта дзіўны момант, але сапраўды нешта ў гэтым ёсць. Моя хвароба, моя смерць могуць быць на Божую хвалу. Што гэта азначае? Што ў сваёй хваробе, у сваёй смерці я магу дасведчыць блізкасці Бога, Яго прысутнасці ў гэтым. І гэта вялікая ласка дасведчыць такога. І так бывае, ведаеце, я заўсёды, калі пра гэта кажу, я кажу вельмі асцярожна. Я разумею, што немагчыма вось так кожную сваю хваробу альбо кожную смерць, якую мы бачым, сказаць: слава Богу. Ты не скажаш так, не можаш. Ты сам можаш толькі гэта адкрыць у сябе. Пра іншага немагчыма так сказаць. Але паглядзіце, сапраўды, аказваецца, вось Христос кажа гэтыя словы, хвароба і смерць, яны на Божую хвалу. Як это можа быць? Гісторыя Лазара паказвае, што сапраўды Езус паказвае сваю хвалу. Аказваецца вельмі блізкім Лазару. Больш таго, гэта амаль што адзінае месца ў Евангеліі, дзе мы ўбачым Хрыста вельмі расчуленым. Евангелие даслоўна кажа: Христос расплакаўся. Ёсць яшчэ одно месца, дзе Христос плакаў. Христос расплакаўся над Иерусалимом. А больш нідзе. Не бачым гэтага, не запісана. Паглядзіце, мы вельмі часта, калі сустракаемся з хваробай і смерцю, мы вельмі часта Бога абвінавачваем, што ты мне гэта паслаў. А Бог, Ён не хоча, каб мы хварэлі і паміралі. Бог сам занимае нашее месца, сам памірае. І наш лёс яго вельмі расчульвае. Ён плачыць над лёсам кожнага з нас, над тымі момантамі, калі нам трэба прайсці праз гэтыя выпрабаванні. Ён блізкі. Гэта момант, які, ведаеце, які ты адкрываеш. Я разумею, што я сёння пра гэта кажу так, таму што я здаровы. Да маёй смерці, відаць, яшчэ трошкі патрывае, трошкі я яшчэ пажыў, магчыма, не ведаю. Таму мне так проста пра гэта казаць. Я ведаю, каким бы ты христианином не был,
перспектыва смерці цябе заўсёды напужае. Это страшно. Страшно адыходзіць. Страшно паміраць. Якую моцную веру ты не меў. Але хвала Божая у чым? У моманце смерці ты сустрэнеш Бога. Ёсць вялікі шанс гэтага. Як да гэтага падрыхтаваць? Ты ўсё жыццё рыхтуешся да гэтага. Немагчыма. Так вось з упэўненасцю быць гатовым да гэтага. Але мяне асабіста вельмі ўзрушвае гэты момант, што нават мая асабістая смерць можа стаць момантам Божым. Смерць можа стаць момантам Божым. Это вось з той оперы, калі ведаеце святога Францішка, да? Святы Францішак любіў маліцца, і там ёсць розныя малітвы, і я заўсёды гэта ўзгадую, мне заўсёды гэта ўзрушвае. Калі святы Францішак, кажучы пра смерць, звяртаецца да яе і кажа: сястра смерць. Не вораг, не той, хто забірае. Сястра смерць. Магчыма, нам цяжка гэта зразумець, але вось так это бывае. І вось гісторыя Лазара — гэта таксама прыклад таго, як у смерці чалавек сустракае Бога. Ясна, што мы з вами бачым вялікі цуд у васкрашэнні. У васкрашэнняў вельмі мала ў Евангелі. Христос уваскрэсіў толькі 3 чалавек. Але, канешне, гэтая гісторыя, яна не толькі пра Лазара, не толькі вось як гістарычнае сведчанне, што Бог можа. Гэта гісторыя пра нас, пра мяне і пра цябе. Лазар — это я і кожны з вас. Лазар — это той, каго Бог любіць. Цябе і мяне. Настолькі моцна, што нават расплакаўся над намі. Што такое хвароба і смерць Лазара? Это нашыя з вами грахі, якія адбіраюць у нас жыццё, праз якія мы духоўна паміраем, душа наша памірае, з-за якіх у нас няма, вот как мы кажам, няма жыцця, няма радасці. І гэта смерць, тая самая, якую перажывае Лазар. Больш таго, Лазар быў пахаваны у магіле, 4 дні ляжаў. Тоже вельмі сімвалічна. Я гэта вычытаў, я сам гэтага не бачыў, але кажуць, што ў Бытаніі, там, дзе вось гэта адбывалася, у Ізраілі, у тыя часы, праўдападобна, людзей хавалі не так, як мы. Людзей хавалі ў пячорах. То есть быў адзін вялікі ўваход, і там вот нейкія карыдоры у глыбіню, ну і вось месцы, куды складывалі целы. Калі хтосьці з вас быў у Рыме, у катакомбах, вот штосьці падобнае, я бачыў, ты ідзеш уніз, і з усіх сторон па сценам вось такія нішы, куды людзей хавалі. Замуроўвалі, і гэтага вельмі-вельмі шмат. І вось праўдападобна, што Лазар быў пахаваны ў такой магіле. І ён быў пахаваны не ў сваёй, а гэтага было шмат. І так кажуць, што хутчэй за ўсё ён быў пахаваны глыбока. Калі так выміраць, то можа на такіх 2 паверхі нашых дамоў, так глыбока ён быў пахаваны там у нейкіх карыдорах. Наш грэх так глыбока, таксама у нас можа запусціць карані. Часамі мы нават свае грахі здольныя так глыбока закапаць, схаваць, нават перад самім сабой. Настолькі глыбока, што мы нават кажам, што гэтага ніколі не было. Все нормально. У мяне няма грахоў. Нічога не сталася. Так глыбока гэты грэх. Далей вельмі важны момант. Христос — гэта той, хто хоча нашага збаўлення. Гэта той, хто хоча нас ратаваць заўсёды. Это той, хто над намі плача. Хоча нас вызваліць. І Бог хоча вызваляць кожнага чалавека. І сапраўды мы гэта дасвядчаем, што
з некаторых нашых слабасцяў, грахоў, залежнасцяў, без Бога ты не выкарабкаешся. Ты пробуеш сам, нічога не атрымліваецца. Патрэбны Бог, патрэбны вось нейкі давер да Бога, спадзявання на Бога. І здавалася б, што на гэтым можна і скончыць. Вось гэта і ёсць вера. Давярай Богу, Ён цябе збавіць, бо Ён хоча цябе збавіць. Але ведаеце, што самае цікавае? Гісторыя Лазара паказвае, што не. Неаднойчы аднаго жадання Бога недастаткова. А што яшчэ патрэбнае? Пра гэта кажа нам момант, калі Христос кажа адсунуць камень і, стоячы над уваходам, крычыць, каб Лазар выйшаў. Крычыць громка, каб Лазар пачуў і выйшаў. Евангелие нам кажа пра тое, што Лазар выйшаў. Але зразумейце, што неаднойчы ў гэтых нашых гісторыях, нашага граху, залежнасці, слабасці ёсць вельмі важны момант, калі я сам раблю крок к вызваленню, выхожу са сваёй магілы, са свайго гробу. Праўдападобна, гэтая магіла, так як я казаў, магіла Лазара, яна была глыбокая, цёмная, там нейкія карыдоры, не ведаю, што там было, але, напэўна, гэта не так проста было. Лазар быў пахаваны не ў труне. Таксама ў Евангеліі чытаем, ён быў у палатно закручаны. Вось спутаны ён выходзіў у цемры з гэтай магілы. Магчыма, не адзін раз упал, альбо аб сцяну нейкую там ударыўся. Так і ў нашым жыцці. Ты давяраеш Богу свой грэх, сваю слабасць і пробуеш змагацца з ёй. Не заўсёды атрымліваецца. Не адзін раз падаеш. Не бачыш святла, не маеш надзеі, не бачыш перспектывы, як з гэтага граху пазбавіцца. Але вельмі важна вось гэтае рашэнне і гэты рух. Я пробую, я змагаюсь з сабой, са сваімі слабасцямі. Я іду на кірунку Бога. І апошні момант. Жаданне Бога мяне збавіць. Мае спробы змагацца са сваімі грахамі. І аказваецца, што часамі і гэтага недастаткова. Калі Лазар выходзіць з магілы, што кажа Христос? Христос бачыць яго спутанага. У гэтай там пакрывалы, хустка на вачах, на твары. І што кажа Христос? Развяжыце яго. І людзі, якія былі дзесьці там паблізу, дапамагаюць Лазару пазбавіцца вось гэтых путаў, гэтага, ну што там было, матэрыялаў нейкіх. Неаднойчы, дарагі браты і сёстры, нам патрэбна дапамога. У нашых грахах, слабасцях, падзеннях неаднойчы нам будзе неабходна дапамога іншага чалавека. Без яе не справішся. Дапамога блізкага, роднага, сябры, часамі проста звычайнага чалавека, чужога. Не ведаю, святара, доктара, кагосьці яшчэ. Дапамога. І неаднойчы гэта будзе звязана з тым, што аб гэтай дапамогі трэба папрасіць. І гэта бывае складана. Прасіць аб дапамогу. Асабліва ў справах, звязаных з грахамі. Але, дарагі браты і сёстры, вось гэтая гісторыя, яна нам паказвае, як выглядае духоўнае жыццё нашае змаганне з грахамі. Бог, Ён заўсёды хоча нас збавіць. Заўсёды хоча дапамагаць. Заўсёды хоча дапамагчы. Толькі ці мы гэтага хочам? Неаднойчы мы нічога не робім, каб пазмагацца са сваімі слабасцямі. Таксама і гэты важны момант, каб часамі, ясна, што сітуацыі вельмі розныя, і часамі нам неабходна дапамога іншага чалавека. Іншага чалавека, які дапаможа мне радай, прыкладам,
нейкай іншай дапамогай, вельмі канкрэтнай, альбо чалавека, які за мяне будзе маліцца, які пра мяне будзе размаўляць з Богам. Так, як гэта рабілі сёстры Лазара, Марта і Марыя, размаўляючы з Христом. Пра Лазара. Ні аднаму з нас, дарагі браты і сёстры, гэта таксама неабходна. І вось з гэтага і складваецца момант нашага уваскрашэння, вызвалення з нашых грахоў. Ці гэта бываюць хуткі момант? Напэўна, не. Это доўгія гісторыі нашага жыцця. Калі не заўсёды атрымліваецца, не заўсёды ўсё так, як хацелася. Табе кажется, прасцей, лучше я буду молиться и на Бога спадзявацца, Ён мяне збавіць. А там уже не все так просто. Табе патрэбна дапамога. Каб не быць такім галаслоўным, простая рэч, залежнасць. Калі мы з вами сустракаемся залежнасцю, няхай будзе гэта самая наша распаўсюджаная алкагольная залежнасць. Калі ты ў яе трапляеш, ты сваімі сіламі оттуда не выкарабкаешся. Паслухайце, я бачыў моцных мужчын, ваенных, якія дысцыплінаваных, якія я возьму себя в руки і не буду піць. Нейкі час, да. Але потом такія людзі прыходзяць і кажуць, я 20 лет не піў, і я сорвался. Раней ці пазней. І ў іх таксама гэта вызваленне, оно проходит простое, что ты, по-перше, признаешь, что ты в грехах, что ты в могиле, что ты в бруде, ты потребуешь избавления. Другі момент, ты потребуешь дапамоги, і аб гэту дапамогу трэба прасіць. І гэта дапамога, яна таксама вельмі складаная, неаднаразовая. Это доўгая дарога, але людзі яе праходзяць. І гэта праходзяць з Богам вельмі часта. І гэта таксама дае вынікі, дае плёны. І гэту гісторыю, напэўна, можна перакласці на жыццё кожнага з нас. На ўсе нашы гэтыя гісторыі нашых слабасцяў, грахоў, залежнасцяў. Таму, дарагі браты і сёстры, Вялікі пост гэта таксама напамін. Напамін пра тое, ці я хоць што-небудзь пробую рабіць. У нас не атрымліваецца. Мы робім пастановы, і я раблю пастановы. І не атрымліваецца. Нейкі час, да. Потом не атрымліваецца. Але все роўна гэта важна. Важна гэтае змаганне, да якога Бог дадае сваю ласку, а іншыя людзі дапамогу і малітву. І з дапамогай гэтага ёсць шанс нам вызваляцца з нашых грахоў. Таму няхай, дарагі браты і сёстры, прыклад Лазара, яго ўваскрашэння, станецца і нашым уваскрашэннем. І няхай сёння, будучы стоячы тут у касцёле, мы з вами пачуем Хрыста, які называе наше імя і кажа нам: выйдзі са сваёй магілы, які гатовы нам дапамагаць, які плача над нашай хваробай, нашай смерцю, нашымі праблемамі, які разам з намі ідзе праз гэта і пасылае нам людзей, якія нам у гэтым дапамагаюць. Амэн.